Працягнем тэму выбараў, але ўжо пагаворым пра 2020 год. Так сталася, што учора у эфіры праграмы «Света, што ты нясеш» я задаў свайму суразмоўцу, сувядушаму Віталію Кондратенка пытанне, якое вельмі занимае маі мазгі. Пытанне такога кшталту. Ну, тут я яго больш уже там красивей напісаў, яно учора была больш расплыўчатая, але як так здарылася, што рускамоўны, газпромаўскі Дмітрий Викторович Бабарыка даў рады паказаць, што людзі, беларусы, могуць аб'ядноўвацца вакол простай спакойнай мовы без усялякай радыкальнай рыторыкі. Нагадаю вам, што ў ягоную ініцыятыўную групу па збору подпісаў увайшло каля 10 тысячаў чалавек. У процівавес гэтаму, у процівагу, чаму беларускім, типа нібыта нацыянальна арыентаваным апазіцыянерам за 30 дзесяцігоддзяў не удалося зрабіць чагосьці падобнага, стварыць такую сетку, каб за іх збірала подпісы такая вялікая колькасць людзей. Віталь пачаў адказваць мне, адхіліўся ў бок і, так бы мовіць, мы праваліліся ў дыскусіённую трэшчыну. Ты видел ли лично очереди за Бабарика? Я сидел у турме, но я видел, а чему нет? Знаешь, что я бачил? Я бачил, чакай, я бачил в Бересте, проезжали 4 палатки, ставили там Бабарыка, Цыпкала, Тихановский, там Тихановская, и все, и люди подходили, и очередь стояла поставить подпись. Вообще такая огульная. Сереж, в Бересте вот это вот самый большой сбор подписей, да, то есть организовывался, конечно, берестейцами, и в том числе я там был, потому что я ездил вместо Сергея Тихановского, да, и я тебе могу сказать так, что я проехал практически пол Беларуси с сбором подписей, и плюс у меня в Минске стояла точка на Комаровке, да, то есть и у наших людей еще стояли по городу, и Бабарика практически нигде подписи не собирал. И в тот момент, когда у нас были километровые очереди, к нему подходили 1-2 человека подписаться. Поэтому ты не найдешь в интернете ни одного видео с сбора подписей Бабарики, потому что их не существует, и очередей там не было, потому что по сравнению с подписями, которые мы тогда собирали за Тихановских, им было просто показывать нечего. И вот здесь история про то, что они рассказывают. Вот давай ты правильно будешь формулировать вещи. Они рассказывают про то, что они якобы собрали 600 тысяч подписей. Кто-нибудь это видел? Нет. То, что мы собрали подписи, у меня хранилось на квартире. Есть видео, которое я сделал которое сделал один блогер. Естественно, в этом видео есть те папки с подписями, которые мы сдавали. Естественно, это видео еще и на кинофестивалях выигрывало. И я это могу доказать, а Бабарика это доказать не может. Конечно, я ему поверил, але вырашыў перапроверить. Выканаць свое абяцанне. Я понял, я постараюсь тебя обвергнуть, но не зараз, а я пошукаю, и коли я знайду, я сделаю рилс. Мне у лишку прилетело шмат хейту. Сказали: Петрухин, ты что? Лошара, ты что? А я что, у тураки сидел? Ну и вось, карацей. Знайсці доказы того, что за Бабарыку шло вельмі шмат людей, не склала ніякага труда. Знайсці доказы, што за Бабарыку ішло шмат людзей, не склала ніякага труда. І вось факты, якія я сабраў і зараз прадстаўляю і тым людзям, якія мне ў лічку напісалі і прыслалі
кіно, типа вось 2 хвіліны, там, дзе Віталь Кондратенко кажа, і для ўсіх астатніх, хто збіраў подпіси за Бабарыку, і ўвогуле просто, дзеля справедлівасці. Потому что правда всегда одна. И это сказал нават не я, а Тутанхамон. Дык вось, па-першае, збор подпісаў за Бабарыку сапраўды суправаджаўся масавымі чэргамі па ўсёй Беларусі. Напрыклад, у Мінску і іншых гарадах людзі стаялі ў кіламетровых чэргах па некалькі гадзін, каб паставіць за яго подпіс. Гэта было беспрэцэдэнтным відовішчам для беларускіх выбарчых кампаній. У адным выпадку на Камароўскім рынку у Мінску чарга расцягнулася на кіламетр з тысячамі удзельнікаў. Гэта не адзіночныя выпадкі штучнай інтэлігенцыі сведчаць, што падобныя чэргі фіксаваліся ў Бабруйску, Гродна і іншых месцах, дзе пікеты Бабарыкі прыцягвалі натоўпы. Вядома, ўсё я не праверыў, але, сябры, ўсё па фактам вам показваю. Пасля затрымання Бабарыкі 18 чэрвеня чэргі толькі павялічыліся. У Мінску людзі выстраіліся ў ланцуг салідарнасці даўжынёй больш за 2 кіламетры, пратэстуючы супраць арышту. Я ў гэты момант знаходзіўся ў турме і чуў гэта было вечарам. Мне кажется, такой сплоченности белорусов я не наблюдал вообще никогда, особенно за президентские выборы. Вы послушайте, что происходит в Минске, только это просто очень круто. Потым праз 2 тыдні да нас пачалі заязджаць таварышы, которых таксама пасадзілі на... Вось там са мной сядзеў Глеб, яму далі 4 гады, вось ён менавіта удзельнік тых падзей. То ли даў у бубен нейкаму амапаўцу, то ли не даў, карацей, ён быў там на месцы. Вось, па-другое, наконт подпісаў. Штаб Бабарыкі сабраў рэкордныя 435 тысяч. Гэта зафіксавана у артыкулах розных выданняў. З іх 365 было пададзены ў камісіі, і гэта ў 4 разы больш запатрабаваных 100 тысячаў. То бок самы высокі паказчык сярод апазіцыйных кандыдатаў у гісторыі Беларусі. ЦВК прызнала сапраўднымі толькі 165 тысяч, каб адмовіць яму ў рэгістрацыі. Але гэта ўжо пытанне маніпуляцый, а не рэальнага збору. І для параўнання у Ціхановскай было каля 120 тысяч сабраных. І так, подпісы за Бабарыку рэальна збіралі па ўсёй краіне, у тым ліку і ў Мінску, на Камароўцы і ў рэгіёнах. Гэта супярэчыць сцвярджэнням Віталя, што практычна ніхто нідзе нічога не збіраў. Па-трэцяе, відэа і фота з збору подпісаў за Бабарыка існуюць у вялікай колькасці, іх здымалі незалежныя СМІ, блогеры і самі удзельнікі. Напрыклад, ёсць відэа чэргаў і пікетаў на Ютубе ад каналу «Настоящее время» і незалежных рэпарцёраў, дзе відаць натоўпы ў сталовых з подпісамі. Нават у афіцыйных рэпартажах і прэсе фіксавалі гэтыя падзеі з фота і відэа. Калі нехта і не знаходзіць гэтыя, я не ўсё знайшоў, шчыра кажу, гэта не значыць, што іх няма, проста не там шукаюць. Увогуле, факты паказваюць процілеглае. Кампанія Бабарыкі была адной з самых масавых і відочных, з рэальнымі чэргамі, подпісамі і дакументаваннем. А сцвярджэнні пра паказваць няма чаго выглядае як спроба перапісаць гісторыю. Так што, сябры, выпраўляю тое, што я не дажаў, не паспорыў з Віталём, был слаб, безволен, да? Вось. І хачу ўсё ж такі закончыць пытаннем. Вось гэтым пытаннем, як так удалось рускамоўнаму газпромаўскаму Бабарыка дэмабілізаваць людзей, зрабіць тое, чаго не маглі зрабіць за ўсё існаванне беларускай апазіцыі ніхто. Пішыце, калі ласка, гэта ў каментарах. А свайму сувядоўцы Віталю Кондратенко я хачу толькі сказаць: Платон мне друг, или Сократ мне друг, но истина дороже. Увидимся в следующем «Света, что ты несешь» выпуске у наступную субботу.
Да пабачэння.